Ліст мядзведзю піша мыш. Ліст мядзведзю піша мыш. Кажуць, ты зімою спіш, калі раптам не заснеш, тэрмінова кліч мяне, і арэхаў, зярнят назапасіла я шмат, і пахучых летніх зёлак, мацярдушкі і чабору, святаянніку і мяты для зімовай гарбаты. Разам стрэнем Новы год. Ты, напэўна, маеш мёд. Тортаў мы наробім розных і арэхавых пірожных. А як снег завее бор, пабяжым гуляць на двор, будзем коўзацца на рэцы, пакідаемся ў снежкі. Ты павер мне, нам з табой будзе весела зімой.